Выступ Лукашэнкі пра Украіну, дзяцей, апазіцыю і нават геяў. Крыміналка для Дональда Трампа. Былога прэзідэнта могуць арыштаваць. І гомельскія міліцыянты, якія выпадкова паказалі расійскую вайсковую тэхніку. Прывітанне, сябры! З вами наша Ніва і галоўныя навіны 31 сакавіка. 4,5 гадзіны. Менавіта столькі сёння працягваўся выступ Лукашэнкі з пасланнем народу і парламенту і яго адказы на пытанні сваіх жа прыхільнікаў. Коратка перакажам галоўнае. Па вялікім рахунку нічога кардынальна новага не прагучала. Лукашенко вінаваціў у вайне ЗША і саму Украіну, расказваў байкі, што Польшча хоча напасці на Беларусь, абражаў і Ціхановскую, і Латушку, і Цапкалу, і нават Байдена. Ён пацвердзіў, што настойліва прасіў у Пуціна вярнуць у Беларусь ядзерную зброю. А раней, нагадаем, Лукашенко ўсіх пераконваў, што яму гэта не трэба. Зноў згадаў, якой памылкай быў вывад ядзерных боегаловак у 90-х. І ўвогуле выглядае, што ён так хоча мець ядзерныя ракеты, каб прадухіліць для сябе небяспеку, паўтарыць лёс Хусейна ці Кадафі. Бо Лукашенко ўсё ж нагнятае, што злосны Захад так хоча нашкодзіць Беларусі. А калі будзе ядзерная зброя, тады не сунуцца. Таксама Лукашенко пахваліўся, што гэта ён сам прывёў у Беларусь расійскія войскі і цяпер імі кіруе. Гэта, калі што, няпраўда. Таксама на ўсякі выпадак папалохаў дэпутатаў і сілавікоў. Как у всех вас, у меня есть дети, внуки, которые должны жить в мирной независимой стране. Я ведь больше других понимаю, что если не будет Лукашенко, то его детей будут давить со всех сторон. А это для меня неприемлемо, как и для вас. Будут давить и травить ваших детей, особенно тех, кто стал тогда, в 2020 году, рядом и выстоял вместе со мной. Будут издеваться над людьми в погонах, которые сегодня обеспечивают нашу безопасность и которые тогда выполнили все приказы президента. Я думаю об этом. А пасля Лукашенко згадаў і сваіх дзяцей. Поэтому надо прекратить всякие разговоры о наследственности, о преемственности. Мои дети президентами не будут. Вы должны это помнить и тоже не обсасывать и не говорить на эту тему. Выказаўся ён нават пра геяў. Пра гэта у яго пацікавіўся Олег Гайдукевич. Что касается геев, ну это извращенцы. Это мерзость последняя. У нас этих людей достаточно. И даже не говорю, к сожалению или нет, во власти на очень высоком уровне я тоже знаю некоторых людей. Когда мне об этом докладывают, так, между строк, доложите мне, дайте характеристику. Что это за люди, как они работают. Дай Бог не геям так работать, как они. Вот я вам искренне говорю, ни одной не было отрицательной характеристики. Ни одной проверял по разным направлениям. Ну, думаю, что сами своих не защищали там, которые характеристики давали. Думаю, дай перепроверю. Но это мой принцип вообще. Ни разу не было отрицательной характеристики. А самых больших, ну, конечно же, я же фамилии не называю пока. Тут вообще золотые люди. Таксама Лукашенко заклікаў спыніць вайну ва ўкраіне, абвесціць перамір'е, каб абодвум бакам было забаронена перамяшчаць вайсковую сілу і тэхніку. Але ў яго словах ёсць пэўная маніпуляцыя, бо такое перамір'е, па-першае, азначае, што Украіна мусіць адмовіцца ад акупаваных Расіяй тэрыторый. А па-другое, ад захопу Украіны Пуцін не адмовіцца. Але праз такое перамір'е, а дакладней замарожванне канфлікту, Расія атрымае час для назапашвання зброі і падрыхтоўкі новабранцаў. Лукашенко таксама зноў заявіў, што не трымаецца за сваё крэсла. Гэта мы чулі ў 2020 годзе і бачым, наколькі такія заявы праўдзівыя. Таксама ён сказаў, што ягоны век заканчваецца і што перапісваць пад сябе канстытуцыю ён не будзе. Напэўна, бо ўжо некалькі разоў перапісаў. Але і паміраць, кажа, таксама пакуль не збіраецца. Дарэчы, дзяржпрапаганда працягнула свой новы тренд. Апошнімі гадамі пасля выступаў Лукашэнкі яго СМІ з гонарам выкладваюць справаздачы. Маўляў, паглядзіце, як студэнты і працоўныя калектывы глядзяць гэтыя выступы. Праўда, трохі незразумела. Чаму ў будні дзень работнікі дзяржаўных прадпрыемстваў мусяць 4,5 гадзіны глядзець на Лукашэнку замест працы?
Гомельскія міліцыянты зрабілі справаздачу пра рэпрэсіі, а самі выпадкова паказалі расійскія ракетныя комплексы. Яны апублікавалі відэа затрымання людзей. Як паведамілі самі сілавікі, цытата, «спящыя ячейкі экстрэмістаў в гаражным кааперативе». Аднаго з іх АМАП схапіў у адміністрацыйным будынку гомельскага аэрапорта. Але выданне «Флагшток» заўважыла на міліцэйскім відэа цікавую дэталь. На заднім плане добра відаць два ракетныя комплексы на колавым шасі, якія знаходзяцца каля ўзлётнай паласы. Імаверна, гэта ЗРК С-300 ці С-400, сістэмы супрацьпаветранай абароны, якія таксама ўжываюцца для нанясення удараў па ўкраіне. Такім чынам, міліцыянты самі адказалі на пытанне, што расійскія вайскова-транспартныя самалёты Ан-124 дастаўляюць у Гомель апошнія дні. У сваім сённяшнім выступе Лукашенко закрануў і тэму палітвязняў. Маўляў, журналіста Пачобута яны гатовыя абмяняць толькі на Паўла Латушку. Латушка не разгубіўся і адразу ж адказаў яму у каментары Белсату. Ад свайго імя і ад імя мужчынскай часткі каманды НАУ мы згодныя на абмен, але у нас свая прапанова. Мы гатовы правесці абмен Паўла Латушкі і мужчынскай часткі каманды НАО на ўсіх палітзняволеных Беларусі. Дональду Трампу выставілі крымінальныя абвінавачванні, звязаныя з махлярствам. Калі ён не прыйдзе на першае слуханне ў суд, яго могуць арыштаваць і даставіць туды ў кайданках. Вядома, што адно з расследаванняў тычыцца справы аб выплаце $130 000 за маўчанне порнаактрысе Стормі Дэніелс, якая сцвярджала, што ў яе быў раман з Трампам. Сам Трамп гэтае абвінавачванне адхіляе. Паводле матэрыялаў справы, Трамп фальсіфікаваў падатковыя дакументы, унёсшы суму выплачаную Дэніелс як выдаткі на юрыдычныя паслугі, што паводле нью-йоркскіх законаў з'яўляецца правапарушэннем. Гэта першы выпадак у гісторыі выстаўлення крымінальных абвінавачванняў былому або дзейнаму прэзідэнту Злучаных Штатаў. Сам Дональд Трамп назваў гэта палітычным пераследам. У Кіева-Пячэрскай лаўры працягваецца супрацьстаянне манахаў і святароў УПЦ з прадстаўнікамі ўлады. Нагадаем, што ўлады Украіны заявілі, што прадстаўнікі царквы мусяць вызваліць памяшканне лаўры. З імі не працягнулі арэнду праз прарасійскія пазіцыі святароў. Сёння ў будынкі лаўры зноў не пусцілі камісію Міністэрства культуры, якая павінна была правесці інвентарызацыю маёмасці. Таксама адзін са святароў вырашыў акрапіць святой вадой журналістаў. Прычым рабіў гэта досыць агрэсіўна. А мітрапаліт Павел увогуле паабяцаў узяць палку і паразбіваць фотакамеры. Віцебскі блогер вырашыў паплаваць па горадзе вось такім чынам. Ад дажджоў і паводкі рэкі Відзьба і заходняя Дзвіна выйшлі з берагоў і падтапілі горад. Крэатыўны хлопец вырашыў, што кантэнт можна рабіць нават нягледзячы на халады, і на ружовым фламінга паплыў па вуліцах. Сам ён кажа, вырашыў дадаць фарбаў у гэты вясновы дзень. Відэа заплыву сабрала ўжо больш за 500 000 праглядаў. А на беларускіх дарогах буслы. Птушкі сёлета вярнуліся ў Беларусь трохі раней, чым звычайна, і сталі ахвярай пахаладання і нечаканых снегападаў. Зямлю замяло, на некаторых вадаёмах з'явіўся лёд, і як вынік знік корм для пералётных птушак. Буслы апынуліся ў складаным становішчы. Цяпер яны блукаюць у пошуках ежы, спрабуючы адшукаць хоць нешта нават на дарогах. Вось такія навіны пятніцы. Подписывайтеся, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте свои заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Добрых выходных!